Смутак, болі на кожным метры памяць. Вёска Першамайск падчас вайны насіла назву Кабылева. У канцы студзеня 1943-го сюды ўварваўся атрад фашысцкіх карнікаў. Больш за 200 чалавек. За 2 тыдні яны расстралялі звыш 40 мірных жыхароў, забралі маёмасць, жывёлу. 14 мая ў Кабылева зноў прыбыў атрад войскаў СС і паліцыі. Каля 300 чалавек. Жыхароў па 20-30 чалавек расстрэльвалі, заганялі ў дамы, кідалі туды гранаты і бязлітасна падпальвалі. У день майской трагедии загинуло 1050 человек. Фактически, наверное, каждый дом, каждая деревня, каждый человек, каждая семья помогали партизанам и сами боролись против фашистов, которые оккупировали белорусскую землю. Начиная с 24 года небольшими силами сделаем здесь благоустройство. Ну, я хочу сказать, что благоустройство не только на памятном месте будет сделано, а работаем по всей деревне, чтобы и деревня соответствовала своему статусу. Ну и самое главное, это место, чтобы сюда можно было приехать, возложить цветы, отдать память и вспомнить те страшные трагические годы. Ідэя ўвекавечыць памяць ахвяраў фашызму нарадзілася 2,5 гады таму. Зараз у цэнтры мемарыялу 58 тонн граніту, увасобленыя ў фігуры маці, якая трымае ў руках саму сутнасць вайны, бязлітасную і трагічную. Прынцыпова важна было выкарыстоўваць граніт, народжаны на Гомельшчыне. Когда я приехал первый раз на старые захоронения, на старый памятник, который мы сохранили, который был установлен в 70-м году, родилась тогда идея сделать такое душевное, понимаете, чтобы кто сюда не приезжал, понимали, что здесь все-таки была большая трагедия. А для нашего района это очень знаковое место. На працягу 2,5 гадоў да рэалізацыі задумкі падключаліся ўсе, для каго памяць – слова свяшчэннае. У дзень рэспубліканскага суботніка сюды прыехалі дзясяткі маладых людзей, прадстаўнікі самых розных арганізацый і кіраўніцтва вобласці, каб разам прыблізіць адкрыццё важнага аб'екта. Это яркий пример активной гражданской позиции, которая перерастает в реальные действия. И это не просто работа, это общая идея, которая объединяет жителей нашего района. Народная стройка – это когда люди выходят не по принуждению, а потому что у них есть желание взять лопаты, грабли, свое хорошее настроение и сделать свой город и свой район еще прекраснее. Апрача рэканструкцыі брацкай магілы і установкі памятнага знака, тут з'явіцца сучасная інфраструктура, зручная паркоўка, добраўпарадкаваныя пляцоўкі і тратуары. У нас в планах в ноябре месяце объект ввести в эксплуатацию. У нас остались работы по благоустройству, укладка плитки, установка осветительной аппаратуры, подключения и отделочные работы мемориала. Мы планируем в сроки, согласно графика, работы завершить. У нас полностью бетонные работы выполнены по существующему захоронению. Осталась только облицовка плиткой и укладка уже, соответственно, самой тротуарной плитки. Справіцца з гэтай задачай у рамках суботніка дапамагло кіраўніцтва вобласці. Старшыня аблвыканкама Іван Крупко разам з замамі укладвалі плітку. Дарожкі да манумента вырашана зрабіць светлымі, як сімвал стойкасці беларускага народа. Будут использованы еще посадки определенных культур деревьев, которые будут символизировать все-таки стойкость белорусского народа, что он не сломлен с учетом того, что так много жителей погибло в данном населенном пункте. Часовня будет, в принципе, использоваться на памятную дату, это получается в мае месяце, в котором будут внесены именно фамилии, которые будут каждый раз производиться литургия, и каждый желающий может приехать, возложить цветы. А колокол символизирует тоже скорбь, которая нашего народа. У Гомельскай вобласці за кошт суботнікаў у апошнія гады ўзведзена некалькі значных аб'ектаў, прысвечаных вялікай айчыннай вайне. У рамках сённяшняга суботніка ў рэгіёне плануецца сабраць 5 мільёнаў рублёў. Палова сродкаў адправіцца на будаўніцтва Нацыянальнага гістарычнага музея Беларусі і стварэнне яго пастаяннай экспазіцыі. Астатнія 50% пойдуць на завяршэнне рэканструкцыі мемарыяльнага комплекса Багратіён. Тацяна Піменёнкава, Сергей Калацэй, тэлерадыёкампанія Гомель.